Сляпы паэт дажывае жыццё у Вільні, горадзе, у якім паветра мае гісторыю. Ён прачынаецца, прыгадвае галасы дрэваў, дакранаецца да ценяў, ідзе па калідоры на кухню, гатуе каву, вяртаецца з ёй у пакойчык, бярэ адну з нялічаных кнігаў, што прыгожа і з гатовасцю стаяць на паліцах, сядае в фатэлю, адкрывае на выпадковай старонцы і ўглядаецца ўверх пра тое, што лепш не бачыць, як час за вокнамі глытае пыл чалавечы. Капитан, отгоните машину. Просто сами. Не создавайте инцидент. Все, раз, два, три, народ. Погнали. Раз, два, три. Температуру вниз отпускаем. Хорошо, потому что это мы. Да, в офис, погнали его в офис. В офис его, в тепло надо. Вперед, вперед, три. Все, пошли, под руки, пошли. Ну так дали по голове, ты же мужик. Ты же мужик, чего ты прибежал, рыдаешь в этой больнице? Ну что дали по голове? Ну и что? Позор. Они еще хотели быть президентами. Какой ты президент, если тебе по морде дали, и ты вопишь на весь мир? Чего ты вопишь? Какой же ты президент? Ты же должен терпеть. Зараз мы знаходзімся на Менскай узвышанасці. Гэты музей, ён так размешчаны, што паўтарае мапу Беларусі. Мы зараз знаходзімся ў самым цэнтры. Я з пэўнай іроніяй стаўлюся да таго, што менавіта тут, у цэнтры Полацка, знайшоўся геаграфічны цэнтр Европы. Тым больш, што мне даводзілася бываць у цэнтрах Европы ў некалькіх краінах. Але разам з тым мне сімпатычнае імкненне полацкіх уладаў знайсці цэнтр менавіта тут. Гэта таксама сведчанне своеасаблівае прыцягнення да Европы, сведчанне таго, што мы, беларусы, европейский народ. 4 часа под утро, на все голоса, во все небеса сыграли побудку, а мы все живем, в том вальсе плывем, той жизни, как будто на белом свадебном платье твоем. Не могли бы нам прочитать какой-нибудь вершик по-белорусски, типа русскую? А можно я поздравлю всех ветеранов? Не, нам вершик надо, мы уже вершик. Про поэзию. Вершик. И вы вот придумайте. Расстиралась. День Победы, песня только. Спеть. Наташак не поется. А заранее вы у нас просили, как чуть-чуть позже. Еще просто гуляние. Каб за светло жыць у шчасці, трэба красці. Беларускія вершы. А я бачу шэрую собаку, якая ідзе на бороде. Казалось, дал бы ей. Ну, вы знаете, дальше, наверное, продолжение. Вершы я пачала пісаць яшчэ, мабыць, гады ў 2. Адзін з вершаў запісала моя мама. Я потым яго пераклала на беларускую мову. Гэта вершык такі:
відавочна бачыцца, слыхавушна чуецца, векапомна помніцца, адпаведна ведаецца. Але ж я ж несумнеўна за сабой сама сабой. Чуеш, відавочнае. Вось нешта падобнае было, але па-руску. Я пачынала, вядома ж, па-руску пісаць вершы, бо наогул трэба прызнацца, што шмат людзей у нас пачынаюць размаўляць і думаць па-руску. Вось, і я не выключэнне. Завелись голуби. Живу я тут в этом доме, порівнявши давно. Так, прилетали зредку, а тут они уже постоянно стали в этом году, этой весной. Навіть возникла задума верша одна в связи с этим написать. Кстати, что-то за предмета такая, что-то за знак в глубинном. Починаем, так? Так. Пимен Панченко. Верш «Равноправие древ». Пора подумать про равноправие древ. Доволі подглядывать, як горнится тонкая рабина до самоупевненого дуба. Не кляніцеся у коханні до белой берозы, вы давно ее здрадили. Нож у белой груди ее всадили, каб только напиться ее свежей весновой крови. И это вам было мало. Вы перерезали ее сухожилля, кинули в прагную печь, каб ей апошнім гарачым дыханием погреть свой старый роматуз. По сути дела, белорусский язык не является в полном смысле это слово государственным. Лукашенко сделал вторым еще русский язык. Так вот тогда, вон 27-й год, видите, был, значит, так, герб, вот, в основном герб, значит, был, значит, 4 языка было белорусских. Белорусский, русский, еврейский, польский. Теперь один русский. Напрыканцы 80-х гадоў мы практычна ведалі ўсіх у Беларусі, ну, большасць, хто карыстаецца беларускай мовай. Я ніколі не забуду адзін выпадак. Гэта адбылося в Ушачах, і мы вот з сваімі сябрамі зашлі ў мясцовую кнігарню і размаўлялі па-беларуску. І вот эта гандлярка, якая кнігамі гандлюе, пачула, што мы размаўляем па-беларуску, падышла до нас і сказала: «Ребята, вы, наверное, з Мінску». То есть, как бы для их разумения, что мы говорим по-белорусски, это некая элитарность. То есть мы не с вёски, там, не с соседей приехали, там еще одникуль, а мы говорим на чистой белорусской мове, значит, мы некие интеллигенты, значит, мы приехали со столицы. Вот это уже есть такое, да. Это новая конституция новой Беларуси. И она не могла не быть за этим шклом на этой полиции по той простой причине, что я, будучи депутатом Верховного Совета Республики Беларусь 91-96 годы, являлся членом Конституционной комиссии. Тогда мы были полные веры, романтичного захопления, да, надеюсь, сподевания, что вот мы, белорусы, станем счастливой нацией, счастливым народом. Эта конституция была изменена принципово. Приватнасці тыя артыкулы, якія адносяцца да раздзела о прэзідэнце Рэспублікі Беларусь. Заступаючы на пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, урачыста клянуся верна служыць народу Рэспублікі Беларусь, паважаць і ахоўваць правы і свабоды чалавека і грамадзяніна, и добросумленно выконваць ускладзеныя на мяне высокие обовязки. Верш моего сына Богдана Орлова. Выбег ты из шэраг туманаў, спыніўся, фыркаючы, ды азіраючы наваколля, нібы шукаючы дзікім паглядам таго, хто павінен сядзець на табе, ды у бокі балюча прышпорваць. Са спалоханай радасцю уцягваеш ты ноздрамі водар крыві. Няўжо вольны я, думаеш? Сяброўская куля, зварожыя стрэльбы, нарэшце дала мне свабоду. Так проста. Заіржаў, ды шалёным галёпам ты знік у тумане лесу начнога. Конь без вершніка,
символ падманнай свабоды. На мою думку, адной з галоўных прычын таго, што здарылася, была слабая нацыянальная кансалідацыя беларусаў. Грамадства не было аб'яднанае адной ідэяй, адной марай пра будучыню. І цяпер у адзін і той самы час на адной і той самай зямлі існуюць як бы дзве Беларусі. У кожнай свая гісторыя, у кожнай сваё бачанне будучыні, у кожнай свая мова і свая сімволіка. Але існуе і заваёввае пазіцыі тая беларуская, еўрапейская, дэмакратычная Беларусь, якая ўрэшце і пакідае нам гістарычную перспектыву, пакідае нам шлях, пакідае нам магчымасць вяртання ў дэмакратычную еўрапейскую сям'ю. Усім добрий вечір. Дякую, що прийшли. Я хочу всім подякувати, хто мене підтримував у ці нелегкі часи. На жаль, мені заборонено, як бачите, давати інтерв'ю. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Дякую вам. Я толькі што тэлефанаваў жонцы Владимира Некляева. Ён, наш выдатны паэт, павінен быў удзельнічаць абавязкова ў нашым фільме, але ён цяпер пад хатнім арыштам, бо ён быў на апошніх прэзідэнцкіх выбарах адным з кандыдатаў прэзідэнты. Я хочу сказаць для тых, хто не ведае, што такое хатні арышт па-беларуску. Хатні арышт – гэта калі ты жывеш з жонкай у двухпакаёвай кватэры, і адзін з гэтых двух пакояў займаюць два ахоўнікі з КГБ. Но, в принципе, правила простые, ничего сложного нет, но очень важно все соблюдать. Сейчас зачитаю. Они займут эту комнату. Мою? Мою. Ну, ты хочешь, чтобы мою, чтобы они в моей постели? Пойдем. Інтэлігентам у Беларусі апошнім часам жыць вельмі цяжка. І не толькі таму, што цяжка матэрыяльна, а таму, што нашы многія чыноўнікі навязваюць людзям, а іх жа, даруйце, чыноўнікаў, то еще і слухаецца, такую думку, што беларуская культура, беларуская гісторыя, беларускае мастацтва, яны доўга не пражывуць, яны павінны адмерці.
Ну, а мы ж з гэтым не згодны, мы таму і жывём, што ёсць беларуская інтэлігенцыя, і мы лічым, што будзем жыць. Такая афіцыозна урачыстая музыка, я думаю, она недарэчы нам у нашай гаворцы. Move it, move it, move it, move it, move it, move it. You like to move it, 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 move it. You like to move it, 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 move it. You like to. Отчините все двери, поломите замки, отпустите все души на 4 баки. Поляцели все души, на 4 баки зачинились двери, и ржавеют замки. Я стою на крыжы белорусских дорог и не бачу дверей, за якими есть Бог. Верш скрыжавання. Гэта мой верш. Мы зрабілі вялікі праект па сусветнай гісторыі, дзе я зрабіў кардынальную змену композицийную. Мы зменшили историю войны и додали в сусветную историю больше истории культуры. Потому что в подручниках по истории в основном, вот на этих территориях, ну, да и в свете, все вывучают неких диктаторов, неких забойцев, неких военноначальников. А я лічу, что треба вывучать мастаков, вученых, навуковые открытия, поэтичные открытия, что створение, например, поэтичной формы часом для культуры и цивилизации значно больше, чем некие там завоевания чужих территорий. Это Владимир Ильич Ленин. Ён не писал вершаў и, по-моему, довольно кепска ставился. Але аднойчы яму спадабаўся верш савецкага паэта Владимира Маяковскага, які называе сатырычны верш пра заседавшыеся, які крытыкаваў бюракратычны апарат. Вось, ну, Ленінаў у нас вельмі шмат. У нас кожны горад у Беларусі гэта горад Леніна, усе пра гэта ведаюць. Мне гэты Ленін сімпатычны тым, што ён чорны. Паэзія ўтварае мову. Паэзія гэта кокан інфармацыі менавіта моўнай, які ўтварае само валакно мовы. Так жыве мова, а калі жыве мова, жыве цэлы народ. Гэта вельмі патрэбная штука, паэзія вельмі важная. Микола Батюшков с большевицким напором и силой у бой за Сілас. У нас кожны участок фронт будаўніцтва. Вось фронт жывёлагадоўлі, кліча ў акопы. Не дадзім арміі жывёльнай пахіліцца. Узброем і падтрымаем сілоснымі копамі. Хай яшчэ ад смеху горбяцца. Для войн ямы, скажы ты нам. Так, для войны с бяскормицей и кулацким сыканнем. Давайте, хлопцы, ударно, ды так, каб апартунисты ў трэскі. Рамантуйся, чкарні і Сіласа рэзкі. С большевицкой силой у бой за Сілас. Калі корова знизить удой, дык за сілосным малыком атрымаеш сырадой першасортнае малако. Як сена, апошняй жмені прыйдзе чарот. Сена заменіць пахучы чарот. А чарота не адстане, павер, соковіты смачны пескун аер. Калі ж яшчэ далучыцца асака, коровы и кони, драпануть, скакать! Эх! Ну-ка, хлопцы, ударно! Тресни по оппортунистских тресках! Романтуйся, чкарни и Сіласа рэзкі! А дезертыров, что покидают траншеи,
что вылазять з окопаў сілосных ям, прывоем гневу гальню каршень да ям, ці ка ўсім чартям. Гэты верш вельмі ўразіў мяне сваім авангардным гучаннем, сваёй авангарднай формай. Я не думала, што ў беларускай літаратуры ёсць нешта настолькі моцнае менавіта вось у гэтым кірунку. І я зразумела, што у прынцыпе магчыма рабіць гэта па-беларуску і варта рабіць. Беларуская паэзія, яна пакуль яшчэ вельмі не адкрытая, прычым не адкрытая не толькі для свету, але і для саміх беларусаў. Вось, і магчыма, нашы паэты, пісьменнікі дасягнулі б і чагосьці большага, калі б не было ў іх такога вось комплексу, што, раз яна не раскручаная, то нікому яна не патрэбная. У дворы на улице Калиновского для детей поставили шибеницу. Гэта праект, які мае назву «Чорна-белыя вершы». У ім самыя актуальныя, самыя лепшыя, самыя папулярныя беларускія паэты чытаюць свае вершы, і кожны з любой кропкі свету можа праглядзець гэты відэазапіс у сябе на кампутары. Мы параўноўваем дзеля смеху, што гэта такія сабе невялікія кінаролікі, якія здымалі для картатэкі ў свой час браты Люм'ер. У сувязі з гэтым яшчэ гэтае відэа чорна-белае. Гэта як прыбыццё поезда, цягніка для беларускай паэзіі. Свет мультымедыя дакрануўся да беларускай літаратуры. Мы з сябрамі гэты праект прыдумалі і рэалізоўваем. Мамкі, нянькі грукаюць шыбінамі і крычаць ім: «Хутчэй да хаты!» І хвалююцца, хто з іх вырасце, баючыся вымавіць шыбенікі. Ды, здаецца мне, лепей шыбенікі. Так, я думаю, лепей шыбенікі. Лепей, дакладна шыбенікі. Лепей шыбенікі, чым каты. Это, знаете, у некоторых спрашивают, а что вам лучше, ямб или хорей для ваших стихов? Коли нехто берется на это отказывать, я знаю, это графоман. Потому что, коли пишешь, ни про какие размеры не думаешь. Думаешь про то, что у тебя у души есть, как это неяк, суметь зафиксировать и передать іншим. С праздником, конечно, с нашим святым праздником Победы, да. Нам осталось разбираться, где то, ради чего деды побеждали, и то, от чего они бы плевались. Так что, да. Порохом пропах, это праздник, сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. Этот День Победы пьянками пропах. Ёсць гарады, придуманные Богом. Ёсць гарады, придуманные д'яблом. А хто цябе придумаў, горад мой? Хто сніў цябе такім, якім ніколі ты не прачнешся раніцай туманнай, каб у дзвіне памыць заспанай твар? Што снілася табе у тваіх кашмарах і ў прыцемным бурштынавым бяссонні, і ў светлых снах, што спавівае сум?
Хто свечкай ішоў па гулкіх сутарэннях, палохаючы вусцісныя цені ўладыкаў звар'яцелых і цароў. Хто летапіс твой скраў крывёй палітай, хто расцягнуў тваю бібліятэку, звёз хто ў чужыну жыватворны крыж. О, як мне часам прагнецца ўваскрэснуць у тага свеце, у які не веру, дзе містыка і тайніцы твае са мной нехай давеку застануцца у вандраваннях па чыстцы і раі. А лепш усё ж па пекле, цікавей. Я не ўваскрэсну, а вось ты ўваскрэснеш. Полк заўсёды быў для мяне такім культавым горадам. Адкуль все пачыналася, адкуль пачыналася Беларусь, гісторыя Беларусі, дзяржаўнасць Беларусі. Тут мне лепш за ўсё я пачуваю сябе менавіта ў Полацку. Толькі Полацак наш даражэй нам за ўсе у сваёй панадзвінскай красе. В Полацку был обвешен конкурс на гімн. І ў конкурсе перамагла одна жанчына, якая ў музычнай школе музыку выкладае, але яна не ўлічыла ўсе ўмовы конкурса. Яна напісала тэкст да гімна на рускай мове, а трэба было па-беларуску. І ён не задавальняў гэты тэкст і журі, і гарадскія ўлады. І от мяне попросілі ось на гэту мелодыю напісаць новы тэкст. І літаральна у меня был просто один вечер и одна ночь. Городов на зямлі шмат пригожих стоїть. Кожний з тих городов можна щиро любить. Тільки Полоцк наш дорожей нам за ўсе у своей панадвінскай красе. Меня часам пытаются, як вот улады города все ж не побояліся, чтобы я написал менавіта тэкст, бо я ніколі не был таким придворным поэтом, неким лояльным поэтом. Ну, я думаю, что у улад города было разуменне, что тэкст павінен быць прафесійны, што гэта павінен быў зрабіць прафесійны паэт, што гэта пішацца не на один дзень, не на 10 гадоў. І тое, што все ж я не ёсць якімсьці палітыкам, я не ўдзельнічаю ў якіхсьці палітычных кампаніях. Ну і таму, напэўна, што улады палічылі, што магчыма, і я магу это зрабіць. Два скрипачы праз поле военных дзеянняў. З руінаў філармоніі у ціха будзем бягуць. Нарэшце адзін з іх падае, паранены, другі вяртаецца, узвальвае на плечы першага і пачынае яго цягнуць. Першы доўга трывае боль, а пасля пачынае трэнас. Сымон, Бог з табой, якога хрэна? Сымон, твая каханая здраджвала табе са мной. Цяпер, каб здрадзіць ізноў, вярнулася да цябе, скажы шчыра. Думаеш ты сапраўдны мужчына, бо мужик даўно з цябе выпараўся, знік у кірунку нябёсаў. Урэшце рэшт ты няправільна трымаеш смык, ты няправільна мяне нясеш. Мы маглі б быць з табой кім заўгодна. Мы маглі б быць зусім не музыкі, калі б не гэты пракляты бліц, крых, распачаты імперыяй. Мы не бярем удзелу ў вайне і кааліцыі напляваць, як мне цяпер баліць. Галоўнакамандуючы не мае музычнага слыху, таму як дырыжэр ён ніякі. Ён ніколі не ўчуе вайну, ўсё супраць нас, Сымоне, і нашы з табою шансы нуль. Сымон, кінь мяне проста тут, дзеля нашых сыноў. Я такі, ведаеш, я выкараскаюся ізноў, ты слабак, Сымон. Таму ты мусіш бегчы адзіны і сына свайго абдымі і скажы, што ён мой сын. Ты мамчын сынок, Сымон. Чулася наўздагон. У сваёй пісьменніцкай практыцы я карыстаюся замест, скажам, слова «камп'ютар», я кажу «асветар». Замест мабільны тэлефон – далькажык. Далькажык, даль і каш. Кажы далёка, сонейка, мяне прасвечвай, аж да самага, да донейка. Так завяршаецца мой верш
хвалебная песня новословам, і гэты верш уключаны ў школьную праграму. Ён уведзены ў падручнік для чытання у 8 класе. І таму словам далькажык карыстаюцца школьнікі, карыстаюцца студэнты, увогуле карыстаецца моладзь. І я, як стваральнік гэтага слова, маю надзею, што слова ўсё-такі увойдзе ва ўжытак, увойдзе ў слоўнікі. І, звяртаючыся да вас, паважаныя тэлегледачы, я прашу, карыстайцеся словам далькажык. Гучыць па-беларуску. Но вы не имеете права разговаривать по телефону, потому что вы находитесь в домашнем аресте. Алло! Да! Синтия! Какая Синтия? Это Синтия, немецкая журналистка. Помнишь ее? Синтия. Скажи, да, поблагодари Синтию, скажи, что не могу говорить, потому что нахожусь под домашним арестом. А я вам все расскажу. Я все знаю. А вот Синтия спрашивает, понимал ли ты, что это опасно? Ну, понимал. Конечно, понимал. Но у нас же людей в тюрьму сажают только за то, что они хотят свободных выборов. Так мой муж решил, нельзя с этим мириться. Он лидер движения «Говори правду», он мог уехать. Но он остался, чтобы быть со своим народом, страдающим диктатурой. Теперь ему грозит суд и тюремное заключение. Но он ничего не боится. Синтия, скажите, а если вы простых людей не понимаете, зачем вы тогда звоните? Это как-то нечестно, это как-то одни слова. Ну, вам наплевать на нас? Ну, только скажите, что вам наплевать. Ну, это как-то... у нас людей мучают, понимаете? Не где-нибудь там в Африке, а здесь прям в центре Европы, а вам наплевать. Ну, пофиг все. Ну, только скажите. Оля, они много для нас хорошего делают. Скажите, что они для нас хорошего делают? Спасибо! Спасибо! Что они сделали для тебя? Для Беларуси, вот что они сделали твоему Западу вообще? Лишь бы только с Путиным не ссориться, а то газ и нефть отрежет. Ой, да ладно, Синтия, вам вообще, кроме вашего йогурта и мюсли на завтрак, вообще ничего не надо. Я не знаю, про себя я анекдоты не читал, но если Кисель когда-нибудь приедет и скажет: Александр, ну вот про вас там анекдот какой-то. Говорю, что ну давай, какой анекдот? Знаете, сразу скажу, что я очень плохо запоминаю анекдоты. Вот не надо? Ну расскажи давай. Давай рассказывай полностью, ничего не сокращай. Обама, Медведев и Лукашенко оказались в одной лодке после авиакатастрофы. И все с понтами, и никто не хочет грести. Ну, Обама говорит, ну, сверхдержава, вы же понимаете, тут мы над всеми. То же самое Медведев. Ну, мы тоже Россия. Ядерная держава. Ядерная держава. Ну, давай ты, Лукашенко. Говорит, да нет, ребят, давайте мы проголосуем. Вот проголосуем, как будет, так будет. Проголосовали. В результате меняется картинка анекдота. Буш гребет, ой, Обама гребет, Медведев гребет, а Лукашенко сидит. И Обама говорит, слушай, Дима, кажется, он нас наколол. Нас тут только трое, а за него проголосовало 4. Вы сами просили. Виктор Лупасин. Баляда величи. Салют, антынародные артисты. Усе вы, голубочки, тут харысты. А вось вам сольны голос салаўя, які праб'е любые экскременты, што понаклали гора конкуренты. Командовать парадом буду я. Гора парадысты, по барабане ваши юристы. Радима дорогая уся моя, я на коні, вучыцеся, студэнты. Я дам магчымасць пакідаць каменты. Командовать парадом буду я. Няхай абстёбваюць мяне раз 300, няхай малююць карыкатурысты, што я пачварына агідная. Схавайце па кішэнях аргументы, бо вы ж не донары, рэцыпіенты. Командовать парадом буду я. Так что, ну-ну, давайте мне парады, як вы арганізоўвалі парады. Але ж мы людзі розныя пароды.
командовать парадом буду я. Ось у мяне выходзіла кніга под назвай «Прыкры крык». Ось, то яе забаранілі, значыцца, ладзіць прэзентацыю ў кнігарні, хоць у кнізе як такіх палітычных вершаў няма, а ёсць вершы, ну я нават не ведаю, палітыка гэта ці не, но з рагаткі я прыцэліўся ў варону, а трапіў у міністра абароны. Варонаў шмат, міністраў мала. Даўно мне так не шанцавала. За вершы ў турме сидзеў толькі Славамір Адамович. Верш меў такую яскравую назву «Убей прэзідэнта», і гэта было так дастаткова смела, правакацыйна. Яму нават давялося праседзець у турме каля году. Убей президента. Убей эту сволочь, которая так гнусно топорщит усы над нашими все же просторами, над ликом родимой красы. Чем можешь убей, не раздумывай, возьми автомат или топор и вскрой эту голову умную. И выбрось клаку, как ссор. Убей же врага, чтобы молодость твоя не осталась в дерьме, чтоб край наш воспрянул с гордостью во славе, а не в ярме. Очищенный дом белорусский наш, проветренный, солнцу представленный, он будет закрыт для усатых Саш, но миру свободному явленный. Мое отвращение личное к данному, не называемому здесь в этом стихотворении персонажу, оно было настолько велико, что я мог только по-русски, в русском языке, мне кажется, хватало таких резких слов, значит, междометий даже. И он, как существо, которое возглавило, стало первым президентом моей страны и лидером моего народа, оно не признает за белорусским языком тех же прав, как и за русским или за другими языками. Поэтому я именно на этом ему одному понятном языке, я не сомневаюсь, что это единственный язык, который более-менее понимает. Вот. Я и написал, и адресовал ему вот это стихотворение. Я Владимир Некляев. Родился 11 июля 1946 года в Сморгонь, Гродненская область, в обычной семье. Виновным себя я не признаю. Статья, по которой меня обвиняют, организация действий грубо нарушающих общественный порядок, но это смешно просто. Будь, так сказать, не партизаном, да, а полицаем. Ну, потому что партизана повесят, там, и деревню его сожгут, а полицай целый, сыт, и семья его целая, сыта. Не будь героем, это нам цивилизация говорит. Вот. Главное — твоя жизнь. Не сопротивляйся, и будешь цел. Сопротивление опасно. Я не хочу быть пупом зямлі. У зямлі без мяне хапае пупоў. Я хочу быть пупом неба, паветранай ямай и черной диркой быть я хочу. Там болей воли, болей свободы там. Уявите,
Я і мае пупы, і пупы пупоў маіх глядяць на вас з неба. Ніхто не схаваецца ад іхняга пільнага позірку. Не, гэта не я раствараюся ў аблоках, гэта аблокі раствараюцца ўва мне. Цяпер кожны, хто патрапіць пальцам у неба, патрапіць у мяне, і ў мае пупы, і ў пупы пупоў маіх трапіць ён, а я нават не адчую. Што? Вы не верыце ў маё ўсепупейшае пупства? У маё найпаўнейшае, найпупоўнейшае пупейства? У маё архіпуповае пупенства? Тады спытайцеся ў таго, хто зламаў палец аб неба. Воля, добрый день. Это Владимир Орлов. Воля, я в такой справе звоню. Тут здымачная група чэшскага тэлебачання робіць фільм про беларускіх паэтаў. В этом фильме яны читают сами свои вершы. Ну, натуральна, паколькі Володя не можа прочитать, а у іх такая просьба, может быть, вы б прочитали перед камерой яго верш. Не будете. Ну, я так само скажу так. Добра, Воля. Як ён пачуваецца? Угу. Ну, прывітанне яму тады. Вось. Угу. Шчасліва вас са святамі. Яна не хоча чытаць пакуль што, таму што яна спадзяецца, што, можа быць, ён выйдзе на волю пасля суду і зможа сам это зрабіць. Ну. Одно спадзяюся, што ўсё-такі людзі пачнуць разумець, пачнуць вывучаць сваю гісторыю, пачнуць разумець сваю культуру, ганарыцца сваімі геніямі, а не шукаць геніяў недзе там далёка. І тады, само сабою, вернецца і святыя адносіны да мовы, і паважлівыя адносіны да сваіх талентаў, і адпаведныя адносіны да сваёй культуры, тым больш, што ў гісторыі чалавецтва нешта падобнае было. Некалі хацелі вынішчыць у чэхаў чэшскую мову, а яна сёння, як кажуць, квітнее. Некалі адбіралі мову у габрэяў, а цяпер яна абсалютна сябе адчувае добра ў Ізраілі. Так што паразумнеем, памудрэем, і тады нам стане сорамна за тое, што было так, як сёння ў нас ёсць. A tam mogą być stopy namalowane, rozumiesz? Dawaj mi to. Усім! Од нас усіх! Телевизором, пожалуйста. Дякую. Телекамером подойдите, пожалуйста. Добре, дякую. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! І тое, што пра Беларусь, пра людзей, пра нас, пра беларусаў, пра якіх
праз усё жыццё самі нашы літаратурныя геніі Купала, Колас казалі з жалем, з болем у сэрцы, шкадуючы і нас, і саміх сябе, раптам падумалі людзі, якія ведаюць, што такое свабода, ведаюць, што такое змаганне за свабоду, і прастое сталі нашымі паплечнікамі, гэта зарука таго, што з турмы выйдуць не толькі вязні, якія сёння там, а выйдзе з турмы уся Беларусь. Жыве Беларусь! Калі я прачынаюся на світанні, мне не хапае часу на тое, каб даведацца, хто перамог. Калі я падпальваю сваю першую цыгарэту, мне бракуе паветра на тое, каб зысціся ў кашлі. Калі я п'ю першы ранішні кубак кавы, дык не кладу цукру, бо калоцяцца мае рукі. Але неістотна гэта. Але неістотна. Калі ў дзень я скошаным полем іду, мне не хапае асфальту, каб пабачыць, як варыцца паветра. Калі я гляджу на аблокі, мне бракуе вострых, суворых формаў, каб адарвацца ад сваіх думак. Калі я стаю пры дрэве, дык чакаю колькіх кропель дажджу, бо мне сумна ў адзіноце. Але неістотна гэта. Але неістотна. Калі я засынаю ў ложку, мне не хапае тваіх уздрыгванняў, каб адчуць вастрыню быцця. Але... Пытанне для нас, як літаратараў, мастакоў, творцаў, што мы сёння проста не разумеем, з чым і за што мы змагаемся. Часам мы наіўна мяркуем, калі выходзім у прастору каля палітычных дыскусій, што ў нас проста все спазнілася, і мы все яшчэ ў камунізме альбо савецкай сістэме. І што задача простая – пазбыцца ўсяго гэтага. Але мне здаецца, што праблема Беларусі якраз адваротна. У тым, што мы ўжо даўно патрацілі в самае сэрца дзікага перыферыйнага капіталізму. Капіталізма, якому вся гэтая высокая культура, па сутнасці, да аднаго не ісце. Мне здаецца, для перыферыйнага капіталізма краіны кшталту Беларусі не маюць ввогуле права на сваю высокую культуру. Высокая культура – это тое, што заўсёды мусіць застацца в Парижах, Берлінах, Нью-Йорках. Нам же застаецца толькі Макдональдс.